Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Беларускія сілавікі пачалі падрыхтоўку да выбараў. Па ўсёй краіне адбываюцца маштабныя вучэнні з выкарыстаннем піратэхнікі і перакрыццём вуліцаў. У Міністэрстве ўнутраных справаў беларусаў заклікаюць не хвалявацца, бо мерапрыемства, як кажуць, мае планавы характар. Падчас вучэнняў плануецца перасоўванне вайсковай тэхнікі, а таксама асабістага складу МУС у экіпіроўцы па дарогах агульнага карыстання. Паведамляецца, што падчас гэтых захадаў правераць баявую падрыхтоўку сілавікоў да электаральнай кампаніі, у прыватнасці іхныя навыкі ў спыненні парушэнняў грамадскага парадку і супрацьстаянні праявам экстрэмізму і тэрарызму. Арганізаваныя на даручэнне Лукашэнкі вучэнні скончацца 22 листопада. Наши оппоненты, прежде всего за рубежом, никак успокоиться не могут и, конечно же, используют все рычаги и возможности для того, чтобы попытаться вновь раскачать общественно-политическую ситуацию на территории нашей Республики Беларусь. Тым часам у Могилеве анансавалі мобілізацыйны збор вайсковых камісарыятаў краіны. Яны падвядуць вынікі працы за апошні год, а таксама адпрацуюць адбіванне умоўнага нападу умоўнага праціўніка на вайсковы камісарыят. Мерапрыемствы пройдуць з 20 до 21 листопада. У Мінску зноў судзяць памерлых. Працэс над Канстантинам Смоўскім, якога абвінавачваюць у геноцидзе беларускага народу, распачаўся ў Вярхоўным судзе. Пра гэта паведамляе тэлеграм-канал Генпракуратуры Беларусі. Паводле ведомства нябожчык Смоўскі ў гады Другой сусветнай быў камандзірам ахоўнай паліцыі і здзейсніў як мінімум 26 злачынстваў на тэрыторыі Беларусі. У тым ліку нібыта ўдзельнічаў у спальванні хатыні. После разгрома немецко-фашистских войск он проживал на территории Западной Германии, а затем в Соединенных Штатах Америки. Причем в этих странах предпочли не интересоваться кровавым прошлым этого человека. Раней лукашэнкаўскія суддзі вынеслі абвінаваўчы вырак Уладзіміру Катруку за ўдзел у карных аперацыях у хатыні. З улікам таго, што Катрук нябожчык, мужчына не панёс адпаведнага пакарання. Тысячны дзень з пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Напярэдадні расійскія вайскоўцы здзейснілі удар па інтэрнаце ў Глухаве ў Сумскай вобласці. У выніку атакі загінулі прынамсі 10 асобаў, у тым ліку адно дзіця. Яшчэ 12 чалавек атрымалі раненні, сярод іх двое непаўнагадовых. Паводле Сумскай абласной адміністрацыі колькасць пацярпелых можа вырасці, бо на месцы працягваюць разбіраць завалы. Паводле папярэдніх звестак удар па інтэрнаце расейцы здзейснілі 2 ударнымі беспілотнікамі тыпу «Шахет». У выніку абваліўся пад'езд будынку. Гэта другая атака па цывільных аб'ектах у Сумскай вобласці за апошні тыдзень. 17 листопада у выніку ракетнага удару па шматпавярхоўцы загінулі 10 асобаў і больш за 50 атрымалі раненні. У Грузіі паліцыя жорстка разагнала пратэстоўцаў, што выступаюць супраць фальсіфікацыі выбараў. У выніку сутычкі сілавікамі пацярпелі прынамсі 3 асобы. Паведамляецца, што сілавікі патрабавалі ў пратэстоўцаў разабраць намётавы лагер цягам 15 хвілінаў. Пасля сканчэння тэрміну яны ўжылі вадамёты і правялі затрыманні. Міністэрства ўнутраных справаў патлумачыла дзеянні паліцыі тым, што ўдзельнікі акцыі заблакавалі праезную частку. Намётавы лагер каля Тбіліскага дзяржаўнага універсітэту прастаяў крыху больш за судні. Пратэстоўцы дамагаліся перагляду вынікаў нядаўніх выбараў у грузінскі парламент, у якіх перамагла дзейная партыя «Грузінская мара». Прадстаўнікі апазіцыі абвінавачваюць партыю прарасійскай пазіцыі і фальсіфікацыі выбараў. Вынікі апошніх не прызнала і прэзідэнтка Грузіі Саламе Зурбашвілі. Уладзімір Путін зацвердзіў ядравую дактрыну. У дакуменце прапісаныя выпадкі, пры якіх Расія можа ўжыць ядравую зброю. Адзін з пунктаў датычыць і нашай краіны. Гэтак абноўленая дактрына прадугледжвае права прымяніць ядравую зброю ў адказ на прымяненне іншымі дзяржавамі зброю масавага паражэння, а таксама ў выпадку агрэсіі ў дачыненні Расіі ці Беларусі як саюзнай дзяржавы. Раней стала вядома пра тое, што прэзідэнт США Джо Байден дазволіў Украіне выкарыстоўваць балістычныя ракеты ў глыб Расіі на 300 кіламетраў. Першы удар ракетай «Атакамс» украінскія вайскоўцы здзейснілі па аб'екце ў Карачаве Бранскай вобласці. На 5 шлюбаў 3 разводы. У Беларусі сталі часцей распадацца сем'і. Пра гэта ў эфіры праўладнага тэлебачання распавяла лукашэнкаўская суддзя Вера Круглова.
Гэтак за апошнія 3 гады беларускія суды разгледзелі больш за 90 тысяч бракаразводных працэсаў. З гэтых пазоваў зацвердзілі 99,6%. Ініцыятарамі большасці разводаў сталі жанчыны. Сярод прычынаў распаду сем'яў найчасцей называюць несумяшчальнасць характараў, асобнае пражыванне працяглы час, узаемную страту пачуццяў, а таксама наяўнасць шкодных звычак у аднаго з сужэнцаў і здраду. У Беларусі дазволілі паляванне на рысь і мядзведзя, якія занесены ў чырвоную кнігу. Адпаведны указ падпісаў Александр Лукашенко. Паводле рэжыму папуляцыя гэтых асобінаў значна вырасла і, цытата, патрабуе рэгулявання. Адзначаецца, што паляванне на рысь і ў мядзведзяў стане законным праз 6 месяцаў. Менавіта тады адпаведны дакумент уступіць у моц. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Телеграм. QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і да сустрэчы.